Лукашенко у сваім рэпертуары. Рыхтуе новую канстытуцыю ў старым фармаце, без якога-кольвек допуску дае сваіх апанентаў. А навошта? Людзі хацелі перамен, будуць ім перамены, яшчэ раз пацвердзіў самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі. На гадзінніках 20, сёння аўторак, 28 верасня. Гэта студыя Белсат, з вами Віталь Бабін. Вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. У сумесным матэрыяле з цэнтрам журналісцкіх расследаванняў Сіена мы раскажам, хто і як спрабаваў завесці ў еўразвяз згаданы падсанкцыйны груз. Мы после прошлого года понимаем, что их допустить к власти нельзя. Было затрымана больш за 40 тысяч мірных дэманстрантаў, сярод іх больш за 580 журналістаў. Сёння амаль 700 прызнаных палітвязняў. Если даже я знал бы вперед или вернулся бы назад в будущее, то вряд ли бы я изменил историю свою, потому что я считаю, что я все делал правильно, и я делал все так, как нужно. Нягледзячы на пратэст з боку афіцыйнай беларускай дэлегацыі, Святлана Ціхановская выступіла з відэазваротам з высокай трыбуны і на асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Рэжым Лукашэнкі стаў пагрозай рэгіянальнай і міжнароднай бяспецы. Гэты тэрор павінен быць спынены. Было затрымана больш за 40 тысячаў мірных дэманстрантаў, сярод іх больш за 580 журналістаў. Сёння маем амаль 700 прызнаных палітвязняў, тысячы па-ранейшаму знаходзяцца за кратамі і прынамсі 10 былі забітыя. Таксама Ціхановская заклікала падтрымаць спецыяльны мандат Верхоўнага камісара ААМ для вывучэння, як парушаюцца правы чалавека ў нашай краіне і прыцягнення да адказнасці вінаватых, а таксама прапанавала ўключыць беларускае пытанне ў парадак Рады бяспекі ААМ і разгледзець яго ў трэцім камітэце Генеральнай асамблеі. А ўжо завтра распачынаецца візіт Святланы Ціхановскай у грэчаскую сталіцу. На самым высокім узроўні будуць сустрэчы і з месца будучай падзеі з Афінаў. Наш журналіст Сергей Пацасона. Сергей, вітаю, калі ласка. Вітаю. Наколькі разумею, пакуль у нас сарвалася гаспадарства сувязь, паспрабуем яшчэ вярнуцца да гэтай тэмы. Улады Беларусі адмаўляюцца пускаць польскіх дыпламатаў на сустрэчу з вязнямі рэжыму. Лідарамі польскай меншасці Анджэем Пачобутам і Анжэлікай Борыс. Пра гэта журналістам польскага прэсавага агенцтва паведаміў віцэ-міністр замежных спраў Польшы Марцін Пшыдач. Не будем утойваць, што сітуацыя вакол Анжэлікі Борыс і Анджэя Пачобута вельмі цяжкая, бо ўлады Беларусі сцвярджаюць, што Борыс і Пачобут грамадзяне гэтай краіны, а таму адмаўляюць польскім дыпламатам у хоць якіх кантактах з імі. Усё гэта відавочна паказвае, як дзеяць аўтарытарныя ўрады ў сітуацыі, калі міжнародны ціск бывае недастатковым. Актывістаў Саюзу палякаў Беларусі былі затрыманыя паўгода таму. Пазней палову з іх вызвалілі ў выніку дыпламатычных перамоваў пры ўмове, што гэтыя асобы пакінуць тэрыторыю Беларусі. 3 вызваленыя жанчыны былі звязаныя з польскімі адукацыйнымі і культурніцкімі праектамі. Беларускі рэжым вінаваціць актывістаў Саюзу палякаў у падбухторванні да мяцяжу і распальванні нянавісці па нацыянальнай прыкмеце. Неафіцыйна вядома, што ўмовы вызвалення Борыса і Пачобута беларускі рэжым ставіць паданне прашэння аб памілаванні. Тым часам у Менску Лукашенко склікаў паседжанне Канстытуцыйнай камісіі. Самаабвешчаны прэзідэнт наўпрост загадаў забяспечыць нязменнасць улады ў Беларусі і не дапусціць ягоных канкурэнтаў да кіравання краінай. Мы после прошлого года понимаем, что их допустить к власти нельзя. Потому что это не только нас ликвидирует, уничтожит страну. Поэтому Конституция новая должна учитывать эти нюансы. И это больше будет относиться к органам власти, их полномочиям, функциям.
Паводле Лукашэнкі новая канстытуцыя павінна ўлічваць урокі леташняга палітычнага крызісу. Таксама ён паабяцаў, што рэферэндум наконт новай рэдакцыі канстытуцыі адбудзецца не пазней за люты наступнага года. Все сидеть в Швейцарии и учить Путина. Спадарства, ну а мы вяртаемся ў Афіны, дзе заўтра распачнецца афіцыйны візіт Святланы Ціхановскай, сустрэчы на самым высокім узроўні. Спрабавалі звязацца перад гэтым Сергеем Падсасонным, і зараз гэтая сувязь ёсць. Сергей, калі ласка, калі чуеш мяне, то табе слова. Што, на жаль, пакуль што гэтай сувязі з Сергеем няма. Тым часам гэтую тэму спадарства Канстытуцыі сёння ўжо вельмі шмат абмяркоўваюць у сеціве. І, канешне ж, галоўнае пытанне паўстае на гэты конт, наколькі ввогуле патрэбна мяняць канстытуцыю ў Беларусі, калі ўлада ўсё ж такі не змяняецца. То бок пры дыктатуры змены якіх бы то ні было законаў не прадугледжваюць ввогуле нейкіх зменаў. Хаця сам Александр Лукашенко, канешне, заяўляе пра гэткія змены, і ў першую чаргу гаворка пра перадачы прэзідэнцкіх паўнамоцтваў верхоўнаму такому органу уладаў. Гэта так званы усебеларускі народны сход. Гэтую тэму яшчэ спадарства мы абмяркуем. Ну а яшчэ адна тэма вельмі важная. Рабочыя Менскага электратэхнічнага заводу імя Козлова звярнуліся да работнікаў прадпрыемства з заклікам узяць грамадзянскую адказнасць на сябе за палітычны, эканамічны лёс краіны і выйсці на забастоўку. Мы паразмаўлялі з былой супрацоўніцай заводу, якая пажадала застацца ананімнай ва ўмовах татальнага ціску на актывістаў стачкамаў, пра тое, якой бачыцца магчымы страйк і калі варта яго чакаць. Отказываясь принимать участие в каких-то важных событиях, мы отказываемся принимать участие в политике страны. В результате политика работает против нас, экономика работает против нас, потому что это все проявляется массово. Поэтому и возникло такое обращение к людям. Я нахожусь сейчас, скажем так, в профсоюзном движении, и мы работаем над тем, чтобы постепенно формировать у людей понимание, осознанное понимание своей ответственности в формировании жизни целой страны. Мы не можем предугадать, сколько времени это займет. Я думаю, что это будет продолжительное время формироваться вот это вот понимание своей ответственности. Но да, будут какие-то, скажем так, этот длинный промежуток будет разделен на какие-то короткие отрезки, где вот в какие-то моменты люди себя будут как-то проявлять в силу там обстоятельств, в силу уже какого-то, возможно, сформированного коллективного взгляда на какие-то определенные моменты. Я не бралась бы ставить какие-то даты, сроки объявлять. Поэтому мы просто находимся в работе над формированием общего понимания своей гражданской ответственности за все, что мы делаем, находясь на территории Беларуси, являясь гражданином Республики Беларусь. На улице ты, дома или на работе. На данный момент я действительно соглашусь с тем, что может забастовка произойти только на фоне экономического обнищания рабочих, страны в целом. Только так это может произойти. Прошлый год это ярко показал. Да, люди срефлексировали на события, которые происходили в стране. Люди отреагировали эмоционально. Это действительно было больно видеть то, что происходит после 3 дней отсутствия интернета, когда мы получили доступ в интернет и увидели, что на самом деле произошло. Не отреагировать на это живому человеку было сложно. Поэтому люди вышли. Очень малое количество людей были готовы включаться в ту забастовку, которая была объявлена в прошлом году. Соответственно, в этом году мы, находящиеся на территории Республики Беларусь, на этот счет никаких иллюзий не испытываем. На сегодняшний день я, конечно, уже
скептически отношусь к любого вида предложенным законным якобы форматом забастовки. Волеизъявление человека прописано в Конституции, которую на данный момент без нас еще переписать не успели. Мы можем в любой момент проявить свое волеизъявление, как мы того пожелаем, в рамках Конституции. Скажем так, трудиться или не трудиться решает каждый для себя сам. Это базовое право. Нас не имеют заставить право как работать, так нас не имеют права ограничить возможности на труд. Поэтому люди должны понимать, что решать, работать или не работать, будут они сами. Если они делегируют свое решение руководству путем написания предупреждения в виде письма, согласования вот этой забастовки в течение 2 недель с руководителями предприятия, которые, как мы все прекрасно понимаем, не позволят этой забастовке случиться. Значит, люди должны понимать просто, что если они не хотят каких-то условий, они с ними не согласны, они просто должны договориться между собой и договориться между собой на те действия, на которые они все своим коллективом будут готовы. То есть если они хотят сидеть по домам, они будут сидеть по домам. Это будет такой формат забастовки. Если они хотят выйти на работу и демонстративно не работать, значит, это будет тот формат забастовки, на который договорился вот конкретно данный коллектив. Вот. Ну, если всей страной получится договориться на какой-то определенный формат, это будет чудесно. Но опять-таки, за последний год я лично убедилась в том, что пока наше общество гражданское договариваться не научилось. И имеем, что имеем. Поэтому на данный момент все наши призывы, вот, которые пытаются как-то сфокусировать, мы своими призывами все-таки пытаемся сфокусировать внимание людей на чем-то вот важном для всех, вот, а формат мы не предлагаем. Гаспадарства нагадаю, што заўтра распачынаецца візіт Святланы Ціханаўскай у сталіцу Грэцыі і запланаваныя сустрэчы на высокім узроўні, таксама ўдзел у шэрагу мерапрыемстваў. Усю апошнюю інфармацыю з Афінаў непасрэдна падасць мой калега Сергей Пацасонны. Вітаю яшчэ раз, вітаю Віталь, вітаю гаспадарства. Святлана Ціханаўская распачынае свой вялікі афіцыйны візіт на Балканы ўжо заўтра. На пачатак гэта Албанія, Тирана і затым Грэцыя. Афіны. Менавіта сюды таксама прыляціць Святлана Ціханаўская. У Тиране Святлана Ціханаўская ляціць на сустрэчу з прэм'ерам Эдді Рамай. Менавіта на яго запрашэнне яна туды накіроўваецца. Таксама адбудзецца сустрэча з прэзідэнтам Іларам Метай і міністрам па сувязях з парламентам Элізай Спіропалі. Албанія – гэта краіна, якая цяпер з'яўляецца кіроўнай тройкай такой у АБСЕ. У 2022 годзе у Радзе бяспекі ААН таксама з'явіцца Албанія. Пагэтаму гэта вельмі важнае месца для перамоваў з прэм'ерам гэтай краіны. Святлана Ціханаўская сустрэнецца ўжо другі раз, бо раней, нагадаю, яна сустракалася з ім у Славеніі. Адразу ж з Тираны Святлана Ціханаўская накіроўваецца сюды, у Афіны, бо тут заўтра таксама стартуе вялікі афінскі дэмакратычны форум, які збірае самых вядомых экспертаў, палітыкаў, вядомых асобаў з усяго свету. Летась гэты форум праходзіў онлайн у сувязі з сітуацыяй вакол ковіду, якая вядомая ва ўсім свеце, але сёлета гэты форум будзе адбывацца ўжо стацыянарна. І вось зраблю пару крокаў ад будынку парламенту вось у гэтым гатэлі Гранда, які можна пабачыць таксама за маімі плячыма. Менавіта тут будзе адбывацца гэты форум, дзе таксама мае прамаўляць
і Святлана Ціхановская. Гэта будуць ейныя сустрэчы з удзелам міністра замежных справаў спадаром Нікаласам Дендыясам, міністрам замежных справаў Угоршчыны, таксама, што важна, і вялікая сустрэча з амбасадарамі краінаў Вялікай двадцаткі. Таксама запланаваная панель Святланы Ціхановскай з ізраільскім вайсковым гісторыкам, футуролагам і пісьменнікам Ювалем Ноем Харара. Гэта вельмі вядомая асоба ва ўсім свеце. Беларускае пытанне будзе гучаць і будзе гучаць вельмі моцна. Апошні раз Святлана Ціхановская была ў Афінах, у Грэцыі, у траўні, таксама на запрашэнне міністра замежных справаў сустракалася з прэзідэнткаю гэтай краіны. Тады гэта быў Дельфійскі эканамічны форум. Менавіта пасля гэтага Дельфійскага эканамічнага форуму з Грэцыі вяртаўся і паплечнік Святланы Ціхановскай Роман Пратасевіч. Самалёт з ім і ягонай дзяўчынай Сафіяй Сапегай 23 траўня быў прымусова пасаджаны ў Менску. Ну і наступствы ўсіх санкцыяў пасля гэтай падзеі мы, безумоўна, ведаем. Напэўна, гэтая тэма будзе таксама гучаць тут у Афінах. Ну а мы, спадарства, сочым за тым, што адбываецца. Напэўна, будзем імкнуцца патрапіць на ўсе гэтыя сустрэчы і распавядаць максімальна падрабязна пра ўсё гэта на Белсаце. Віталь. Дзякуй вялікі, Сергей. Сергей Падсасонны, наш журналіст наўпрост са сталіцы Грэцыі, Афінаў, быў з намі на сувязі. І, спадарства, апошняя інфармацыя з апошніх хвілінаў, як падае тэлеграм-канал Еўрапейскага радыё для Беларусі, у Менску забіты супрацоўнік КДБ. Як стала вядома журналістам Еўрарадыё, сёння падчас адпрацоўкі адрасоў у адной з кватэр жыхар аказаў супраціў сілавікам, стрэліў аднаго з іх з паляўнічай стрэльбы. Сілавікі ў адказ адкрылі агонь і застрэлілі мужчыну. Паранены супрацоўнік КДБ загінуў. Паводле папярэдняй інфармацыі, забіты жыхар кватэры – гэта Андрэй Зельцер, супрацоўнік EPAM Systems. Спадарства, абавязкова гэтую тэму мы будзем асвятляць, будзем сачыць за навінамі. Ну а цяпер вяртаемся да тэмы новай канстытуцыі, пра якую сёння распавядаў Александр Лукашенко, і ўжо зараз з намі на сувязі вядомы палітык Анатоль Лябедзька, таксама адказны за канстытуцыйныя рэформы у камандзе Святланы Ціхановскай. Спадар Анатоль, добрый вечар. Вечер добрый. Лукашенко незадаволены быў сёння гэтымі спрэчнымі момантамі у праекце канстытуцыі, і узнікае абсалютна лагічнае пытанне, што ж тады гэтыя людзі з канстытуцыйнай камісіі так доўга рабілі, калі праект такі сыры і не спадабаўся кіраўніку Беларусі? Ну, ведаеце, незадаволенасць Александра Лукашэнкі, яна вырастае не з нейкай працы нейкага калектыва. Навогул ён прывык кантраляваць на 100% сітуацыю, а зараз ён гэтага не можа зрабіць. Адсюль і незадаволенасць. Лукашенко сам не здольны адказаць на шэраг пытанняў, навошта яму гэта патрэбна. Дарэчы, ён задаваў сёння гэтыя пытанні. Ён гаварыў, навошта? І адказваў, таму што мы дамовіліся. Паўстае пытанне, дамовіліся з кім? У сённяшняй сітуацыі Лукашенко можа дамаўляцца хіба толькі з Крамлём. На другое пытанне, а каму гэта патрэбна, адказу так і не прагучала. У Лукашэнкі няма адказу на пытанне, каму гэта патрэбна. Яму канстытуцыйная рэформа абсалютна не патрэбная. Вось адсюль і палягае вось гэта незадаволенасць. Таму што для Александра Лукашэнкі праводзіць рэферэндум гэта азначае ствараць хай нейкія мінімальныя магчымасці, каб зноў раскачаць тую ж самую сітуацыю Украіне, якую ён ледзьве ўзяў пад кантроль. Таму мы можам рабіць наступныя высновы. Александр Лукашенко ў 2019 годзе, калі гаварыў пра магчымыя змены Канстытуцыі, ён проста фліртаваў з грамадствам. І тады ў яго быў настрой для гэтага флірту. Але пасля падзеяў жніўня мінулага года, якія працягваюцца па сённяшні дзень,
Трэба шчыра прызнаць, што для Александра Лукашенко канстытуцыйная рэформа – гэта такая неабходнасць, якую навязаў яму Путін у верасні мінулага года. І тады гэта было дастаткова лагічным. Путін не хацеў, каб хваля пратэстаў з Беларусі перакінулася ў Расійскую Федэрацыю. І таму у вачах Путіна і Крамля канстытуцыйная рэформа – гэта быў той пернік, які патрэбна было даць грамадству. І па сённяшні дзень вот гэта пытанне стаіць у парадку дня як нейкі пункт дамоўленасці паміж Александром Лукашенком і Путіним. Таму ён ідзе на правядзенне рэферэндума, але якія будуць наступствы і што гэта дасць асабіста Лукашенку, ён не разумее. І я думаю, што ён мае рацыю, таму што вярнуць давер, а гэта азначае і легітымнасць грамадзянаў, яму не удасца. А Путін лічыць, што Лукашенко выйшаў з той кампаніі, ну, прабачце, як такі абшчыпаны гусь. І, магчыма, з дапамогай рэферэндума удасца зрабіць гэтую штучную легітымнасць, гэтыя перы яму назад, як парык, прыладзіць Александру Лукашенку. Але, падаецца, гэта тупіковы шлях. Але чаму тады ён загаварыў пра тэрмін правядзення гэтага рэферэндуму, які мусіць адбыцца да лютага 2022 года? Ці то Крэмль яму выставіў канкрэтныя тэрміны, калі ён мусіць сысці са сваёй пасады? Но мне падаецца, што пасля апошніх перамоў Лукашэнкі і Пуціна ёсць нейкая дамоўленасць, што Лукашенко нейкі час можа заставацца каля ўлады, а гэта азначае, што і пасля рэферэндуму. Мой прагноз, што беларускае пытанне вернецца ў палітычную павестку Крамля бліжэй да 2024 года, калі Пуціну патрэбна будзе пераабірацца прэзідэнтам. І вось тады нейкая эканамічная ці нават мягка нейкае палітычнае паглынанне Беларусі для Пуціна быў бы добры такі падарунак. Ён бы умацоўваў яго як сабірацеля земель вокруг Кремля. Так што я думаю, што у Лукашэнкі ёсць нейкі пэўны час для таго, каб заставацца каля ўлады. Але ён мусіць і зрабіць хатняе заданне. Часткай гэтага хатняе заданне з'яўляецца вось гэты рэферэндум, які незразумелы не толькі для Лукашэнкі, але і для падаўляючай большасці людзей. Глядзіце, як Лукашенко размаўляе. Ён гаворыць, ну, вот хочуць пераменаў. Хочуць, гэта азначае, відаць, тыя людзі, якіх не задавальняе сённяшняя сітуацыя. Вы хотите, я вам сделаю этот референдум. Але разам з тым ён гаворыць толькі з вельмі вузкай часткай беларускага грамадства. Ён гаворыць, мы абмяркоўваем паміж якімі часткамі супольнасці. Тыя, хто пісаў гэты праект Канстытуцыі, які не задавальняе Лукашенка, і той часткай, якія кажуць, это хутчэй за ўсё танчэнне генералаў, што нічога мяняць не трэба. Вось у гэтай схеме, у гэтай канстытуцыйнай рэформе, у гэтым рэферэндуме няма месца
Добрый вечер, шановное господарство. З вами Ярослав Стешик. Пачынаем аб'ектыў, агляд галоўных навінаў. Беларускае пытанне ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Мы таксама чуем ад заходніх палітыкаў, што Лукашенко стаў фактычна тэрарыстам. Секретный референдум. Это удивительный проект, который до сегодняшнего дня никто не видел в глаза. Абысці санкцыі магчыма, але дорага. Санкцыі працуюць, то бок яны адсеклі самы просты, самы традыцыйны канал збыта прадукцыі для белазаў Украіны далёкай дугі. Вынікі расследавання Белсату. На жаль, пачынаем з жахлівых навінаў. КДБ паведамляе пра перастрэлку ў Менску падчас рэйду з пошукамі асобаў, датычных да тэрарыстычнай актыўнасці. Паводле КДБ падазраваны адкрыў агонь са стрэльбы і забіў працаўніка КДБ і быў забіты агнём у адказ. Дзяржаўныя прапагандысты ўжо дэманструюць жорсткае відэа, змантаванае з розных камераў. Мы часткова адрэдагавалі яго. Милиция, открывай быстрее! Иначе дверь сломаю, откройте дверь. Постучи. Я считаю до 3, ломаем дверь. 1, 2, 3. Как точно ломаем дверь? Хорошая дверь. Была. Мы звярнуліся па ацэнку гэтага відэа да ініцыятывы былых следчых і аператыўнікаў «Байпол». Адказ каментаваць пакуль рана, але пытанняў пакуль больш, чым адказаў. А цяпер да іншых тэмаў. Пытанне палітычнага і гуманітарнага крызісу ў Беларусі застаецца пад увагай на найвышэйшым узроўні. Спецпрадстаўнік Святланы Ціханаўскай у выбарах Александр Шлык выправіўся ў Бухарэст на штогадовую канферэнцыю і паседжанне Генеральнай асамблеі Асацыяцыі арганізатараў выбараў краін Еўропы. Тым часам сама лідарка дэмакратычнай Беларусі выступіла ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Валерый Руселік. Рэжым Лукашэнкі стаў пагрозаю рэгіянальнай і міжнароднай бяспецы, і гэты тэрор павінен быць спынены. З гэткім заклікам перад удзельнікамі пасяджэння 48-й сесіі Рады Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў у справе правоў чалавека выступіла Святлана Ціханаўская. Было затрымана больш за 40 тысяч мірных дэманстрантаў, сярод іх больш за 580 журналістаў. Сёння амаль 700 прызнаных палітвязняў, 1000 па-ранейшаму за кратамі і прынамсі 10 былі забітыя. Святлана Ціханаўская заклікала падтрымаць адмысловы мандат Вярхоўнага камісара ААН у справе правоў чалавека для вывучэння парушэнняў такіх правоў у Беларусі і прыцягнення да адказнасці вінаватых, а таксама запрапанавала ўлучыць беларускае пытанне ў парадак Рады бяспекі ААН і разгледзець яго ў 3-м камітэце Генеральнай асамблеі. Зараз прапрацоўваецца ініцыятыва па ўнясенні краінавай рэзалюцыі па Беларусі, якая дасць ацэнку таму, што адбываецца ў Беларусі. І гэта стане такім, як бы так сказаць, глобальным апытаннем таго, што іншыя дзяржавы думаюць пра сітуацыю ў Беларусі. Выступ Ціханаўскай у ААН адбыўся на фоне марных заклікаў кіраўніка МЗС Беларусі Владимира Макея не давать слова альтернативным представникам краины. Рассматриваем эти действия как попытку придать неправительственным организациям, которые, к слову, созданы и выкормлены при поддержке отдельных заинтересованных стран, статус, идентичный суверенным государствам, членам ООН. Это категорически неприемлемо.
Тым часам наконт таго, што насамрэч непрымальна, меркаванне афіцыйнага Менску і міжнароднай супольнасці істотна разыходзяцца, падкрэслівае кіраўнік кабінету Святланы Ціханаўскай Валер Кавалеўскі. Гэта і захоп самалёта Ryanair дзеля арышту журналіста Романа Пратасевіча і штучна створаны крызіс з нелегальнай міграцыяй на мяжы з краінамі еўразвязу і рэпрэсіі супраць мірных беларускіх грамадзянаў, якія ўсцяж трываюць. Мы таксама чуем вельмі часта ад заходніх палітыкаў, ад экспертаў, ад кіраўнікоў дзяржаў тое, што Лукашенко стаў фактычна тэрарыстам, тое, што ён робіць, фактычна кваліфікуецца як тэрарыстычная дзейнасць. Гэта ўсё становіцца такой сумай фактараў, якія могуць прывесці да яго прызнання міжнародным тэрарыстам. Тым часам колькасць гэткіх фактараў толькі большая. Гэтак група беларускіх блогераў апублікавала чарговае расследаванне злачынстваў рэжыму Лукашэнкі супраць мірных грамадзянаў. Аўтары цвердзяць, што здолелі выкрыць удзельнікаў катаванняў людзей у фрунзенскім РУС Менску 12 жніўня летась. У тым ліку тых злачынцаў, што хавалі свае твары под маскамі. Узнавая вскрывшиеся номера и фамилии, мы начали получать новые биллинги. Карточный домик из закрытых масками силовиков начал разваливаться. Валер Руселик, Белсат. Следующие силовики. Заўтра Святлана Ціханаўская наведае з працоўным візітам Албанію па запрашэнні албанскага прэм'ер-міністра, дзе сустрэнецца і з прэзідэнтам, і з прадстаўнікамі ўраду. А потым лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў ляціць у Афіны, дзе яе ўжо чакае наш калега Сергей Падсасонны. І ён ужо на відэасувязі. Сергей, вітаю. Скажы, калі ласка, якіх навінаў нам чакаць са сталіцы Грэцыі? Вітаю, Ярослав, вітаю, господарство. Спадзяюся, што навінаў і са сталіцы Грэцыі, і таксама з Тираны, з Албаніі нам трэба чакаць самых лепшых. Ужо заўтра вялікі візіт Святланы Ціханаўскай на Балканы. Спачатку гэта Албанія, аднадзённы візіт, але вельмі высокія сустрэчы на запрашэнне прэм'ера Эдзі Рамы, а таксама адбудзецца сустрэча з прэзідэнтам краіны Іларам Метай і з міністрам па сувязях з парламентам Элізай Спіропалі. Албанія, трэба дадаць, гэта краіна, якая ўваходзіць у кіроўную тройку такой арганізацыі, як АБСЕ, а ўжо на лета ў 2022 годзе менавіта Албанія таксама далучаецца да Рады бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Па гэтаму гэтыя кантакты будуць мець вельмі вялікае значэнне. Адразу з Тираны Святлана Ціханаўская накіруецца сюды, у Афіны, бо тут таксама заўтра распачынае сваю працу вялікі афінскі дэмакратычны форум, на якім Святлана Ціханаўская ўжо заяўленая ў якасці спікера. Мы зараз стаім на пляцы плошчы Сінтагма каля парламенту, і калі зрабіць крышачку крокаў у бок, то адразу за маімі плячыма з'явіцца вось гэты самы гатэль Гранде, у якім і будзе адбывацца афінскі дэмакратычны форум.